Езу ў сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлены, Божа наш. Ты адкупіў нас Тваёю крывёю, Пане, з кожнага роду і мовы, і народа, і племені, і зрабіў нас валадарствам для Бога нашага. Алілуя. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам Тваім. Перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супроць Цябе. Акажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты праз уваскрасенне Хрыста вярнуў нам жыццё вечнае. Узнясі нашыя сэрцы да Збаўцы, які сядзіць па Тваёй правіцы, а калі Ён зноў прыйдзе ў хвале, адары несмяротнасцю тых, каго Ты адрадзіў у святым хросце, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі Павел быў у Карынце, Пан ноччу ў аб'яўленні сказаў Паўлу: «Не бойся, але кажы і не маўчы, таму што я з табою, і ніхто не адважыцца зрабіць табе зло, бо вялікі народ мой у гэтым горадзе». І прабыў год і 6 месяцаў, навучаючы іх Слову Божаму. Калі Галіён быў праконсулам у Ахаі, юдэі аднадушна паўсталі супраць Паўла, прывялі яго ў суд, кажучы: «Ён намаўляе людзей шанаваць Бога нязгодна з законам». Калі Павел хацеў адкрыць вусны, Галіён сказаў юдэям: «Юдэі, калі б размова ішла пра нейкую крыўду ці несправядлівы ўчынак, я б выслухаў вас. А калі спрэчка ідзе пра словы і пра імёны, і пра ваш закон, то разглядайце самі. Я не хачу быць суддзёю ў гэтых справах». І выгнаў іх з суда. Схапіўшы кіраўніка сінагогі Састэна, усе білі яго перад судом. А Галіёну не было да гэтай ніякай справы. Павел жа прабыў там яшчэ даволі шмат дзён і, развітаўшыся з братамі, паплыў у Сірыю, а з ім Прысцыла і Аквіла. У Кенхрах ён абстрыг сабе галаву, бо даў такое абяцанне. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Бог валадар усёй зямлі, Бог валадар усёй зямлі. Усе народы, пляскайце ў далоні, радасным голасам усклікайце Пану. Бо грозны Бог Найвышэйшы, вялікі валадар над усёй зямлёй. Бог валадар усёй зямлі. нашыя ногі. Ён выбраў нам спадчыну нашу, веліч Якуба, якога Ён любіць. Бог валадар усёй зямлі. Узнёсся Бог пад радасныя воклічы, Пан пры гуках трубы. Спявайце Богу, спявайце, спявайце нашаму Валадару, спявайце. Бог валадар усёй зямлі. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хрыстос павінен быў цярпець і ўваскрэснуць з мёртвых, каб увайсці ў сваю славу. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, вы будзеце плакаць і галасіць, а свет будзе радавацца. Вы будзеце смуткаваць, але смутак ваш заменіцца ў радасць. Жанчына, калі нараджае, смуткуе, што прыйшла яе гадзіна. Калі ж народзіць дзіцё, ужо не памятае з радасці пра боль, бо чалавек нарадзіўся на свет. Так і вы цяпер смуткуеце, але я зноў убачу вас, і ўзрадуецца сэрца ваша. І радасці вашай ніхто не адбярэ ад вас. І ў той дзень вы ні пра што не будзеце ў мяне пытацца». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Сапраўды, наша сэрца будзе напоўненае радасцю тады, калі мы нястомна будзем помніць аб тым, што Гасподзь ёсць блізка нас, што Ён нас не пакінуў, што Ён заўсёды блізка нас у нашым штодзённым жыцці, што гэта Ён з'яўляецца гэтым маторам, рухавіком нашага жыцця. З Яго дапамогай, праз Яго, з Ім і ў Ім мы сапраўды здольныя быць радаснымі, нават, можа, нягледзячы на тое, што часам надвор'е такое паскуднае, што так усё валіцца ў нас з нашых рук. Бо з Богам мы можам усё. З Богам мы можам крочыць упэўнена шляхам збаўлення да жыцця вечнага. Езус Хрыстус узышоў на неба і заступаецца за нас перад Айцом. Таму ўзнясём да Яго з даверам нашыя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб усе яго вернікі жылі паводле Духа, атрыманага падчас святога хросту. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, Папу Францішка, каб Пан Бог адарыў яго здароўем і патрэбнымі ласкамі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто чуе ў сабе голас святарскага ці манаскага паклікання, каб не расчароўваліся падчас цяжкасцяў і адважна крочылі за Хрыстом. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам за памерлую Браніславу Карпук, у інтэнцыі якой служыцца гэтая найсвяцейшая ахвяра, каб абмытыя крывёю Хрыста яны ўвайшлі ў Божае валадарства. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сведчылі аб дарах уваскрослага Хрыста, сведчылі аб радасці і спакоі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, добры Божа, каб ласкі, якія мы Цябе атрымліваем, перамянялі нас праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры, са скрухою сэрца нашай ахвяры, якую сёння складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змацнім незаконнай вочасці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, прымі ласкава дары Тваіх верных і дай, каб атуленыя Тваёю апекаю, яны захавалі атрыманыя ласкі і дасягнулі вечнай радасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам Тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана, падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў на неба як валадар славы, якім захапляюцца анёлы. Ён, пасрэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашу надзею на тое, што як чальцы Яго містычнага цела, таксама мы ўводзім туды, як за Ім, нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, Калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, калі спажываем гэты хлеб і п'ем з гэтага келіха, абвяшчаем Тваю смерць і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы маглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, яго дапаможнымі біскупамі Юрыем і Аляксандрам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста, нашага Пана, праз якога даруеш свет усялякімі даротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, Каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Супакой вам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Душа Хрыстова, асвяці мяне. Цела Хрыстова, збаў мяне. Кроў Хрыстова, напаі мяне. Вада змроку Хрыстова, абмый мяне. Мука Хрыстовая, умацуй мяне. О добры Езу, пачуй мяне. У ранах Тваіх схавай мяне. Не дай мне адысці ад Цябе, а ад ворага злога барані мяне. У гадзіну смерці маёй пакліч мяне і дай мне прыйсці да Цябе, каб са святымі Тваімі праслаўляць Цябе на векі вечныя. Прымі, Пане. Хрыстос наш Пан быў аддадзены на смерць за грахі нашыя і ўваскрос дзеля нашага апраўдання. Алілуя. Молімся. Божа наш Ойча, ахоўвай заўсёды Тваёй любоўю. Збаўленых Табою верных, і ўчыні, каб адкупленыя праз муку Твайго Сына, яны няспынна радаваліся Яго хвалебнаму з мёртвых паўстанню, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Завтра святая Імша о 10 гадзіне. Просім Божага благаслаўлення, каб Гасподзь нам шчодра паблагаславіў на сённяшні вечар і ўсё наша жыццё. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Κύριε ἐλέησον, Χριστέ ἐλέησον, Κύριε ἐλέησον. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці беззаганная, маліся за нас. Маці непарушная, маліся за нас. Маці нявінная, маліся за нас. Маці наймілейшая, маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, маліся за нас. Маці добрай рады, маліся за нас. Маці Стварыцеля, маліся за нас. Маці Збавіцеля, маліся за нас. Панна наймудрэйшая, маліся за нас. Панна хвалы годная, маліся за нас. Панна праслаўленая, маліся за нас. Панна магутная, маліся за нас. Панна ласкавая, маліся за нас. Панна верная, маліся за нас. Люстра справядлівасці, маліся за нас. Сталіца мудрасці, маліся за нас. Прычына нашай радасці, маліся за нас. Святыня духоўная, маліся за нас. Святыня хвалебная, маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас. Ружа містычная, маліся за нас. Вежа Давідава, маліся за нас. Вежа з косці слановай, маліся за нас. Залаты доме, маліся за нас. Каўчэг запавету, маліся за нас. Брама нябесная, маліся за нас. Зорка ранішняя, маліся за нас. Аздараўленне хворых, маліся за нас. Прытулак грэшных, маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Успамога хрысціян, маліся за нас. Каралева анёлаў, маліся за нас. Каралева патрыярхаў, маліся за нас. Каралева прарокаў, маліся за нас. Каралева апосталаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, мучанікаў, маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, маліся за нас. Каралева паннаў, маліся за нас. Каралева ўсіх святых, маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, маліся за нас. Каралева сем'яў, маліся за нас. Каралева спакою, маліся за нас. Каралева Беларусі, маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела. І праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сёння мы распачынаем навэнну, такую непасрэдную падрыхтоўку да свят, да ўрачыстасці Спаслання Духа Святога. Першы дзень навэнны. Пане Езу Хрысце, у дзень Унебаўшэсця Ты загадаў сваім апосталам не адыходзіць ад Ерусаліма, але чакаць абяцання Айца. Ты сказаў ім: «Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. Прымеце моц Святога Духа, які сыдзе на вас, і будзеце маімі сведкамі ажно да краю зямлі». Па прыкладзе апосталаў, якія з Марыяй, Тваёй маці, і іншымі вучнямі Тваімі 9 дзён адзінадушна трывалі на малітве, таксама і мы хочам падрыхтавацца праз супольную малітву да прыйсця Духа Святога. Таму просім Цябе, спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты праўда, мудрасць і адлюстраванне Айца. Спашлі Тваё святло і праўду, каб мы заўсёды словам і чынам сведчылі пра Цябе перад усімі людзьмі. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты ўзышоў на Айца, спашлі нам абяцанага Суцяшыцеля, каб мы атрымалі моц з неба. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, чыні, каб нас вёў Дух Божы, і мы заўсёды паступалі як Божыя дзеці. Спашлі нам свайго Духа. Спашлі на нас Духа Святога, каб мы вызнавалі перад людзьмі, што Ты наш Валадар і Пан. Спашлі нам свайго Духа. Просім Цябе, Божа, няхай Дух Святы запаліць у нас той агонь, якім наш Пан Езус Хрыстус паслаў на зямлю, жадаючы, каб ён моцна разгараўся. Аб гэтым просім Цябе, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Марыя, прыгожа Панна, Маці Збаўцы нашай.